Гомельскому областному радио 80 год. Гаворыць Гомель. Перед микрофоном автор и ведущий программы Гомельскому областному радио 80 Михаил Болсун. Мы сидим с Александром Павловичем Миронцевым и разглядаем семейный архив. Вось працоўная кніжка гаспадара. Першы запіс у ёй зроблены на пачатку 61-го года мінулага стагоддзя. Тады юнак, як вялікі радыёаматар, быў прыняты аператарам гуказапісу гомельскай студыі тэлебачання. Але нярэдка даводзілася падмяняць і сваіх калег з абласнога радыё. Рабіў гэта ахвотна. Па-першае, завочна вучыўся ў мінскім тэхнікуме сувязі, і усялякая практычная справа ў радыёстудыі была дарэчы. Па-другое, тут працавалі цікавыя людзі. Узяць з таго ж Михаіла Попова, тэхніка радыёвяшчання. Ён служыў у марфлоце, быў радыстам, дома меў аматарскую радыёстанцыю, якую сам сканструяваў і зрабіў. Адным словам, апантаны спецыяліст. Жыў у вёсцы Перамога Гомельскага раёна, яшчэ на досведку дабіраўся пехатой у Гомель, радыёстудыю, каб у 6 гадзін раніцы выдаць перадачу ў эфір. Сёння такое нават цяжка ўявіць. Пазней Александр Миронцев пазнаёміўся з Михаілам Семенцовым, Владимиром Працко, якія таксама працавалі на радыё гукааператарамі. Успамінаючы пачатак сваёй працы, ветэран не хавае ўсмешку. З вышыні сённяшніх дзён тое абсталяванне, тэхніка нагадвае прымітыў. У радыёкамітэце была грузавая аўтамашына, вядомая ў народзе як палутарка. На яе ўстанаўлівалі грувасткі магнітафон тыпу «Днепр» для запісу перадач на прадпрыемствах, у арганізацыях калгаса. Адчуваўся дэфіцыт магнітнай стужкі. Кожны грам улічваўся пры здачы адпрацаванай на склад. Студыйныя ўмельцы выкарыстоўвалі для гуказапісу нават рэнтгенаўскую плёнку. Александр Миронцев успамінае, што тагачасныя радыёжурналісты Евгения Гаврилова, Вячеслав Тюкша, Эдуард Кандзерскі, Семён Кабакоў і іншыя карысталіся таксама пераносным рэпарцёрам 2. Да яго даваліся цяжкія батарэі. Вага такога прыбора была кілаграмаў 15. Паспрабуй пацягаць на плячы такі груз. Яму на змену прыйшоў мікрафон на транзістарах рэпарцёр 3 з плоскімі батарэйкамі. У радыёстудыі таго часу было печное ацяпленне. Не вызначалася яна і тэхнічнай насычанасцю. Адзін пульт, 2 старыя апараты МЭЗ-15, вось бадай і ўсё абсталяванне. Вядома, з цягам часу ўсё мянялася да лепшага, і гэтыя змены адбываліся пры актыўным удзеле Александра Миронцева. У жніўні 1969 года ён прызначаецца старшым інжынерам радыёвяшчання і гуказапісу. Гэта патрабавала новых ведаў, і крыху пазней ён паступае на факультэт аўтаматыкі і тэлемеханікі БІІШТа, які паспяхова заканчвае. Наперадзе Александра Павловича чакалі новыя, больш высокія службовыя прыступкі. Начальнік цэха радыёвяшчання, інжынер першай катэгорыі, вядучы інжынер радыё. І ўсе 38 гадоў працы в адным калектыве. Зайздросная адданасць справе, зайздросное пастаянства. Зараз ветэран на заслужаным адпачынку, аднак у радыёстудыі працуюць яго вучні. Адна з іх гукааператар Надзея Колесниченко. Пришла я 20 лет назад. Я пока еще даже и не работала здесь, а просто как-то вот немножко приходила, там смотреть, присматривалась, пробовала сама монтировать, оценивала свои возможности. Потом все-таки пришла переводом. В то время нашим радиоучастком руководил Миронцев Александр Павлович. О нем можно говорить много-много-много хорошего. Он, во-первых, был как специалист толковый, он разбирался в оборудовании и старался, чтобы на его участке просто люди соответствовали уровню тому, который просто вот необходим для радио. Потому что он нам всегда говорил, что, говорит, вы начальное и конечное звено, то есть через вас проходит абсолютно все. Если будет плохой звук, это значит, на смарку пошла работа редактора, на смарку пошла работа режиссера. В конечном итоге зависит именно от вас и это оборудование. Как вы там настроите его, как вы выйдете в эфир и как вы сможете найти пути обхода, если там что-то такое неисправно. Всегда готов был прийти, вот, помочь, что-то не знал, недопонимал. Всегда был доброжелательный. Он даже сейчас вот на пенсии, но поддерживаем с ним какие-то отношения. Вот были на его юбилее, на 60-летии. Не забывает нас даже сейчас, он интересуется нашим новым оборудованием. Ему интересно. Вось і перагорнуты старонкі працоўнай кніжкі Александра Павловича Миронцева.
Дарэчы, у ёй шмат запісаў аб заахвочваннях. У сямейным архіве захоўваецца таксама грамата Верховнага Савета БССР, ганаровыя граматы Рэспубліканскага камітэта па тэлебачанні і радыёвяшчанні, партыйных і савецкіх органаў. Усе яны добрыя знакі працоўнага шляху гэтага высокакваліфікаванага, рупнага і сціплага чалавека. І калі я развітваўся з Александром Павловичем і яго жонкай Галінай Іосіфаўнай, яшчэ раз заўважыў, як іх погляды высвечваюць жыццёвую мудрасць, людскую годнасць і дабрыню. Вось на сёння і ўсё. На гэтым я, Михаил Болсун, развітваюся з вами. Усяго найлепшага, шановныя. Гомельскому областному радио 80 год.